Добрый день, дзяўчаткі і хлопчыкі. Сегодня у нас урок белорусской мовы. Сядайте. Меня зовут Софья Александровна. Я буду вести урок с Полиной Александровной. Ну, ми зараз з вами трошки зробимо розмінку. Поглядіть, калі ласка, з яким настроєм ви сьогодні прийшли? Хто з добрим настроєм? Устаньте со свого місця і сядьте крутенько на місце. Добре, дякую. Хто любить гуляти у комп'ютер? Калі ласка, устаньте. Нема таких. А хто любить читати книжки? Калі ласка? Встаньте, молодці, сядайте. А хто з вас має шмат сябров? Хто з вас має шмат сябров? Встаньте, калі ласка. Добре, сядайте. А хто з вас любить білоруську мову? Рада, дякую. Сядайте, калі ласка. Будем вивчати уже вам знайому тему, а яшчэ і ведаць нешта новае. Зараз ми знов зробимо невялічку размінку, але размінка буде больш з рухами. Калі ласка, усе выйдзеце сюди до мяне. Ну і так, поглядзіце уважліва. У нас на дошці размешчаны два словы «так» і «не». Калі ви адкажете на пытанне «так», то ви павінны куди прийсці, до якого слова? Сюди прийсці. Так. Калі ви хочете адказаць «не», то ви павінны куди прийсці? Так, і зараз нам дапаможа пачаць гэтую размінку Софья Александровна, гэта наша вучаніца 10 класа групы педагагічнай направленасці. І калі ласка, ну, Софья Александровна, што мы у дзяцей можам спытацца, каб даведацца, што яны ведаюць? Давайте высветлим. Орфография вывучае правила вымаўлення гукаў і іх спалучэнняў. Ну, калі ласка, выбираем. Молодцы, згодна. Ну, далей. У беларускай мове гук «д» при змякчэнні змяняецца на «дз». Ну. Так. Молодцы. Цеканне называецца змяненне гукаў «т» на гук «ць». Ну, куды идем? Не рухаются, правильно, молодцы. Далей. Пасля «ць» пішуцца літары «ы», «о», «а», «э», «у». Так, усе гэта ведаюць. Ну і ёсць яшчэ складанае пытанне. У словах «дзень», «камандзір», «падзея» адбываецца дзеканне. Ага. Добра, дзякуй. Мы бачым, што вы добра засвоілі папярэднія тэмы. Сядайце, калі ласка, на свае месцы. Малайцы. У нас сёння размешчаны на дошцы дзве цікавыя літары. Літара У складовая і У нескладовая. У нескладовая, У складовая. І так і па радах вы будзеце адказваць. Калі ў слове патрэбна напісаць У нескладовую, то гэты рад будзе падымаць руку. Калі ў слове мы можам напісаць У складовую, У звычайную, тады гэты рад будзе падымаць руку. Ну, калі ласка, Софья Александровна, дапамажыце нам. Называйце словы. Ластаўка. Ластаўка, які рад. Добра, дзякуй, далей. Клумба. Так, малайцы. Не, Даша, у слове клумба У нескладовая не пішам. Калі ласка. Заўтра. Малайцы. Журавель. Журавель. Правильно. Далей. Леў. Пачулі У нескладовая. Бусел. Правильно. Жаўрук. Ну і апошняе слово, якое прапануем, складанае. Студэнт. Ага, я так бачу, руку паднялі тыя, хто марыць быць студэнтам. Дзякуй. Добра. І так, сёння наша тэма будзе правапіс У і У нескладовага. Зараз мы з вами завяршым фразу. Навучымся, даведаемся, успомнім. Як вы думаеце, чаму мы можам навучыцца? Новым правилам. Новым правілам пра што? Про нескладовое. Калі яшчэ можа пішацца У нескладовае, што даведаемся? Что як и где они пишут. Як і дзе пішуцца, а што ўспомнім? Что перед голосными треба ставить нескладовое.
Мы успомним тыя правила, якія мы уже добра ведаем. А Разверните, коли ласка, ошибки, дата, классная работа и тема нашего урока. Правопис У и У. коли ласка, записываем 30 соковика, классная работа. Вспоминаем, что слово «классная» пишется с одной литерой «С». Уже казали, что мы сегодня за урок планируем доведаться нечто новое про правопис У и У нескладовага. Калі ласка, разгарніце подручник на сторонце 66. 66. Софья Александровна, раздайте, калі ласка, листики. Першы рад сядзіць за Верой и за Варой. Яны будуць узнаўляць правіла, калі мы пішам У складовае, У звычайнае. А другі рад на сторонцы 67 будзе глядзець на правіла, калі мы пішам У нескладовае. Калі ласка, вам дадзены таблічкі, будзем працаваць у парах. Вам трэба таблічку запоўніць, калі пішацца пэўная літара. Глядзім на правіла і записываем кожны пунктик, як яны пішуцца. Калі ласка, працуем. Вам на гэтую працу усяго 3 хвілінкі, хутенька паспяваем, працуем. Зараз покажите свои выники и повесьте на доску пункты правила. Ну, калі ласка, працуем хутенька. Кожны сваё правіла размяшчае. Ну, Настя, можа, давай мне свой лістик, я буду правяраць, дапамагай Ніке, калі ласка. Варя, таксама давай мне сваё правіла, я буду правяраць. Што у вас атрымалася? Настя, дапамагай, калі ласка, магнітики. Угу. Так, ёсць. Добра, дзякуй. Вы все правильно зробили. Выдаю вам новое задание. Калі ласка, задание корректор. Вам трэба выправіць памылкі ў тэкстах, згодна з тым, якія правілы новыя вы ўжо вывучылі. Калі ласка, працуем. У тэкстах 20 памылак. Давайте паспрабуем знайсці 15. У вас 5 хвілінак на вашу працу. Зараз давайте проверим, что у вас атрымалася у практыкаванні. 7 верасня 2003 года у городе Полоцку был установлен помнік. Вера, калі ласка. После года я уставила У нескладовое. Так, далее памылку, якую заўважылі, Полина, калі ласка. У слова Полоцку П будет большая. Вялікая, чаму? Потому что это назва города. Добра, дзякуй, Варя. Что далей? После Полоцку У слове «был», мне здаецца, нешта не тое. я уставила У нескладовое. Правильно, Лёша, ёсць яшчэ памылкі? Установлено. Так, Где У? звычайная У. Дзякуй. Так, я бачу, у вас атрымалася знайсці памылкі, вельмі вы уважлівыя. Калі ласка, Софья, а што мы цікавага можам прапанаваць дзецям? Дети, вы звярнулі увагу, калі выполняли практыкаванне, что там идет Гаворка говорка про некий помнік, літары У. Давайте поглядим на гэты помнік на вокладцы подручника. Вось, оказывается. Калі ласка, хто запомніў, у якім годзе гэты помнік быў створаны? В 2003. У 2003. Добра, дзякуй.
А зараз ми розгорнемо наш подручник і виконаємо практикування 136. Його будемо виконувати методом комментированное письмо. Коли ласка, перше слово раунд. Арина, як ти запишеш? Усі записуємо, а діти нам тлумачать, як будуть писати. Раунд я не пишу, не складовую. Правильно. Перед ним стоит литера А. Літера А голосна. Дякую. Поліна, наступне слово. Баул. Я ставлю букву У, Тому що? потому что она под натиском. Дякую, згодна. Да, у Владимира. Арина, коли ласка. Я напишу великую У складовую, Складова. А чому гэта великая У буде складовая? потому что великой у складовой не бывает. Молодчина, згодна. І слово авторок давайте поглядим. Тамара. Я напишу звичайно букву, Літеру У. Чому? потому что Тамара нам підказала, що у слові авторок напишемо звичайну літеру У. Як ви думаєте? Коли ласка, клас. Авторок. Яку літеру У ми повинні писати? Даша, коли ласка. У не складовой. Чому? Чому? Ну чому? Перед голосом. Після голосне. Голосне. Після голосне. Так, протягуємо писати. Наш урок підходить к концу. Я хотела проверить, як ви засвоїли матеріал уроку. У початку, середині і кінці слова після голосних пишеться літера. Коли ласка, хто веде, ручку підіймаємо. Аліна? У не складовой. Так, згодна. Ну, далі, Софія. У іншомовних словах, які закінчуються на ум і ус, пишеться літера Льоша, коли ласка. у складова. У складова, згодна. Далі. Після звучка і двукося, коли попереднє слово закінчується на голосне, пишеться літера. Варя. Не складовой. Ну, коли ласка, давайте повторимо питання. Після звучка і двукося, коли попереднє слово закінчується на голосне, пишеться літера. Злучка і двукося. Думаємо, Ніка, коли ласка. У складовой. У складоває. У не У складовой. нескладове після злучка і двукостя. Не блитаємо со знаками припинку. Добре, дякую. Молодець, наш урок підійшов до свого завершення. Коли ласка, мені вельми подобалося, як многі з вас відказували. Я пропоную сьогодні поставити відзнаки Льошу 9, Поліні, Арині 9, Тамари, Арині 8, трошки треба було попрацювати, Нікі 9, Варя навіть 10, вельми шмат працювала, вельми руку підіймала добре, Віри 9. Коли ласка, гэту ознаку поставьте у дзённіку, а я распишуся. Усе раскрываем, разгорнули дзённички. Коли ласка, записываем домашнее задание. Сегодня мы вивчали параграф 18. Дома я пропоную вам його повторити. Записуємо параграф 18. Практикування виконуємо письмово 140. Ну все. Усім дякую за роботу. А кому поставлені ознаки, підходьте, щоб я розписалася. Урок скончений.